падарожжа удвая прыемней адпраўляцца, калі побач з табою надзейны сябра аўтапартал abv.by. І ў падарожжа мы адпраўляемся разам з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну што, паехалі, а па дарозе слухаем сваё. Шановному панству дзень добры, а вандруючы шляхамі Беларусі, шырокімі і вузкімі, завітаў я сёння ў цудоўную вёску Ёдчыцы, а знаходзіцца яна ў Клецкім раёне Мінскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Навукоўцы, шаноўнае панства, кажуць, што назова гэтай вёскі Ёдчыцы мае балцкія карані. Ну, я вам скажу, што не дзіва. Таму што вось тэрыторыя сённяшняй Беларусі, яна ж калісьці была амаль цалкам заселена менавіта балтамі. Балты тут жылі, таму і назовы засталіся балцкія вельмі шмат. Ну і краіна ж наша завецца Балтарусь, ну, Беларусь. Балт – гэта белы, а вось Ёдас – гэта чорны. І вось ад літоўскага слова Ёдас і пайшла назова гэтай вёскі Ёдчыцы. Упершыню ў летапісы гэтая вёска патрапіла ў 1552 годзе. І тады гэтая вёсачка была уласнасцю каралевы Боны. А вось, шаноўнае панства, ну, нам заўсёды раней у вушы ўводзілі пра нейкую царыцу Кацярыну II, асабліва за савецкім часам. А якая яна нам царыца, гэта Кацярына? Яна акупіравала нашыя землі, яна гнала ў палон нашых людзей, знішчала нашу гісторыю, нашыя вёскі, мястэчкі, гарады. Якая ў чорта нам царыца? А вось каралева Бона, гэта была наша каралева Бона Сфорца. І вось за тыя часы, як яна жыла ў Вялікім княстве Літоўскім, яна вельмі шмат чаго добра зрабіла для нашай краіны і праслыла як рэфарматарка. У сярэдзіне 16 стагоддзя каралева Бона правяла зямельную рэформу, так званую валочную памеру. І вось на клецкіх сваіх землях, тут, калі яна праводзіла гэту валочную памеру, яна перапісала ўсе палі, ўсе агароды, ўсе вёсачкі. Ну і тады вось менавіта гэтая вёска Ёдчыцы і патрапіла ў пісьмовыя крыніцы. А на той час, у 1552 годзе, тут было 19 двароў. Ну, а пасля каралевы Боны, вось клецкія землі, гэтая вёсачка Ёдчыцы ўжо патрапілі да князёў Радзівілаў. Радзівілы на тыя часы, ось у сярэдзіне 16 стагоддзя, былі, ну, можна сказаць, першымі сярод усіх магнатаў Беларусі, Літвы. Яны амаль кіравалі цалкам вось Вялікім княствам Літоўскім. Ну, што вы хочаце, радня самому каралю Жыгімонту Аўгусту.
Ну і вось зямлі, вёсак, гарадоў, мястэчак у Радзівілу было вельмі шмат, і яны вось гэтую вёску Ётчыцы здавалі ў заставу. Ну, можна сказаць так, аддавалі ў заклад за пазыкі. Ну, што вы хочаце? Бывало такія часы, што і Радзівілы грошы пазычалі. Так вось у 1614 годзе Радзівілы аддалі Ётчыцы ў заставу шляхцічу Міноцкаму. Ён пазычыў тады Радзівілам 10 000 злотых. Ну, а ў 1775 годзе Ётчыцы былі ўжо ў заставе у шляхцічаў Вендорфаў. Я вось не ведаю, колькі Вендорфы грошы ім пазычылі, ну, але думаю, што шмат, бо ўжо праз 4 гады ў 1779 годзе Радзівілы Ётчыцы аддаюць да жывата Станіславу Вендорфу. Ну, гэта значыцца ў пажыццёвае карыстанне. Ну, відаць, у Радзівілаў не было грошай, каб аддаць Вендорфам. І яны сказалі, што Стасю, грошай зараз нямае, вось бяры Ётчыцы, карыстайся імі ўсё жыццё сваё, ну а там далей ужо разбярэмся. З гэтага роду Вендорфаў паходзіць знакамітая пісьменніца, мемуарыстка і змагарка за свабоду і незалежнасць Ева Фелінская. Яна нарадзілася ў сям'і Вендорфаў вось у вёсцы Узнога, што ў Клецкім раёне. Выйшла замуж за шляхціча Фелінска і пад прозвішчам Фелінская і стала знакамітай і вядомай усім. Гэта была вельмі мужная жанчына і сябры ёй далі нават псеўданім Скала. Ева Фелінская ўваходзіла ў склад кіраўніцтва падпольнай арганізацыі «Садружнасць», што дзейнічала на тэрыторыі сённяшніх Беларусі, Літвы і Украіны. Ну і яна разам са сваёй сяброўкай Платніцкай, што з Кобрына, арганізавалі філіял «Садружнасці» жаночае таварыства. І вось гэта была першая чыста жаночая падпольная арганізацыя, што змагалася вось супраць расійскай агрэсіі за свабоду Беларусі, Літвы, Украіны. Ева Фелінская, она прымала непасрэдны ўдзел у шляхецкім паўстанні 1830-31 года. Расійскімі ўладамі она была схоплена і адпраўлена ў высылку ў Сібір. І вось у Сібір яна вела дзённікі, пазней напісала ўспаміны. Ну і вось, дарэчы, Леў Талстой па яе дзённіках напісаў апавяданне «За што?». Ева Фелінская памерла ў 1859 годзе, крышка не дажыўшы да нацыянальна-вызваленчага паўстання Кастуся Каліноўскага. Калі Кастусь Каліноўскі заклікаў народ абудзіцца і скінуць сябе маскоўскія путы, то родзічы Евы Фелінскай, шляхцічы Вендорфы, што жылі вось тут на тэрыторыі Клецкага раёна, яны падтрымалі паўстанне Кастуся Каліноўскага. Перад паўстаннем Кастуся Каліноўскага ў 1861 годзе тут было 36 двароў і пражывала больш за 300 жыхароў. Стаяла карчма ў Ётчыцах на тыя часы, а таксама праваслаўная царква. Ну, царква тут была з даўніх часоў. Ну, правда, невядома, калі тут з'явілася сама першая царква. І хто яе пабудаваў, ну, думаю, мусіць, Радзівілы тут збудавалі яе. А царква тут была першая уніяцкая. І дакладна вядома, што ў 1757 годзе у гэтай уніяцкай царкве ў Ётчыцах святаром служыў уніяцкі святар Васіль Гарбацевіч.
у Ёльчыцах у царкве уніяцкай вось у 18 стагоддзі тут служыла дынастыя уніяцкіх святароў Гарбацевічаў, а пасля іх служылі ўжо сцепурынскія. І вось тут у сутарэннях гэтай царквы ў Ёльчыцах яшчэ нават захаваліся пахаванні тых уніяцкіх святароў. Ну і царква тая была, відаць, ужо старенькая зусім, і ў 1801 годзе на старым месцы была збудаваная новая тут драўляная царква у Ёльчыцах, і прастаяла яна тут аж да 1905 года. У 1905 годзе тую царкву разабралі драўляную, а замест яе распачалі будаўніцтва новай царквы. І вось гэтую царкву збудавалі і асвяцілі якраз перад Першай сусветнай вайной у 1914 годзе. І вось гэтая свята-пакроўская царква ў Ёльчыцах перажыла 2 сусветныя вайны. І яна дзейнічала падчас Першай сусветнай вайны, падчас Другой сусветнай вайны, падчас атэістычнай вайны, і дзейнічае гэтая царква тут і па сённяшні дзень. У сярэдзіне 19 стагоддзя тут у гэтай вёсцы святаром служыў Адам Валасовіч. І ў 1869 годзе тут у Ёльчыцах у яго нарадзіўся сын Канстанцін, які пазней стаў знакамітым прыродазнаўцам, геолагам, географам і даследчыкам Арктыкі. Канстанцін Валасовіч, працягваючы сямейную святарскую традыцыю, паступіў у Менскую духоўную семінарыю. І вось скончыўшы яе і папрацаваўшы псаломчыкам недзе пад Бабруйскам, ён зразумеў, што гэта не ягоны шлях жыццёвы, і паехаў у Варшаву. І вось у Варшаве Канстанцін Валасовіч паступіў у Варшаўскі універсітэт на прыродазнаўчы факультэт. У Варшаве наш з вами земляк Канстанцін Валасовіч сышоўся з рэвалюцыянерамі, сацыял-дэмакратамі. Ну, але гэта не перашкодзіла яму скончыць Варшаўскі універсітэт са ступенню кандыдат прыродазнаўчых навук. І яго вось запрасілі ў Санкт-Петербург на працу ў Акадэмію навук. Ну, і ён працаваў, там все было добра, але ў 1894 годзе ў Варшаве пачалі арыштоўваць варшаўскіх рэвалюцыянераў, і ўсплыло імя наша земляка Канстанціна Адамавіча Валасовіча. Яго арыштавалі ў Петербургу, завезлі ў Варшаву ў турму і асудзілі на 5 гадоў высылкі ў Архангельскую губернію. І вось там, у Архангельскай губерніі, у высылцы, малады таленавіты беларус з гэтай вёскі Ёльчыцы Канстанцін Валасовіч заняўся навуковымі даследаваннямі. І калі ён вярнуўся ў Санкт-Петербург і
тагачасны палярны даследчык Эдуард Толь прачытаў яго навуковыя працы, то ён запрасіў Канстанціна Адамавіча Валасовіча ў паўночную палярную экспедыцыю для даследавання ледавітага акіяна і на пошукі легендарнай зямлі Саннікава. Пра Канстанціна Адамавіча Валасовіча з гэтай вёскі Ётчыцы можна шмат расказваць. Яго імем названы выкапнёвыя расліны і жывёлы. У гонар наша земляка названа рэчка, а таксама ёсць мыс Валасовіча і выспа Валасовіча. У 1919 годзе Канстанцін Валасовіч быў у службовай камандзіроўцы ў Харкаве. І вось недзе пад Харкавам ён ехаў на цягніку, і махноўцы цягнік пусцілі пад адхон. І сярод загінуўшых пасажыраў аказаўся і наш зямляк Валасовіч. Там яго недзе пахавалі. Ну і вось у 1924 годзе ягоная жонка і дзеці паехалі шукаць магілу, але магілы так і не знайшлі. Ну а гэта вось вясковыя ётчыцкія могілкі. Жыццё працягваецца, шаноўнае панства, няхай Бог дапамагае нам і Маці Божая ахінае сваёй любоўю. Поспехаў, всім нам ўсё самае найлепшае і да пабачэння!